Добрый дзень! Сёння 15 лістапада і мы пачынаем новы агляд найбольш важных навін у Аршаншчыны за тыдзень. Банда аршанцаў-рабаўнікоў асуджаная да надзіва мяккіх пакаранняў. У Воршы пачалі ставіць калядныя ялінкі. Дзяржаўныя арганізацыі выстаўляюць на продаж якасныя сацыяльныя аб'екты, паказнік дэмаграфічнай катастрофы ў краіне. Гэтыя ды іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. Яшчэ з сярэдзіны лістапада, а гарадскія службы пачалі рыхтавацца да святкавання калядаў і Новага году. На гэтым тыдні каля палаца культуры Ворша, былога дома культуры ільного камбінату, з'явілася святочная прыгажуня. Ялінка ненатуральная, створана з каркасу, на які нарасцілі яловыя лапкі. У судзе Рэчыцкага раёну агучылі прысуд для 5 аршанцаў, якія стварылі банду і абкрадалі фуры. Асноўная зона іх дзейнасці – траса Берасце-Гомель, але выходзілі яны і на паўднёвую частку трасы М8. Удзельнікі банды знаходзілі машыны, у якіх кіроўцы спалі, ускрывалі кузавы і выносілі адтуль тавар. Заадно яшчэ і злівалі з бакаў паліва. Кралі любы тавар – сыры, мяса і нават матрацы, усё, што знаходзілі ў грузавіках, а тавар збывалі ў Смаленску. Суд пацвердзіў віну аршанцаў, але рэзананс выклікаў не гэты факт, а вырак. Тэрміны, да якіх прыгаварылі злачынцаў. Толькі адзін удзельнік банды атрымаў рэальны тэрмін зняволення – 4 гады ўзмоцненага рэжыму. І толькі таму, што раней ужо сядзеў у турме. Астатнім жа 4 чалавекам прысудзілі ад 2 да 4 гадоў умоўнага тэрміну. То бок, непасрэдна за краты яны могуць патрапіць толькі калі ў гэтыя гады зноў парушаць крымінальны кодекс. У сённяшняй сітуацыі ў краіне гэта абсурдны вырак. За падабайкі і перадрук допісаў шматгадовай даўніны людзі нярэдка атрымліваюць сапраўдныя турэмныя тэрміны па экстрэмісцкіх артыкулах, а сапраўдныя злачынцы за рэальныя крадзяжы атрымліваюць толькі умоўныя тэрміны. Дарэчы, пра экстрэмістаў. На гэтым тыдні ў Воршы зноў адбыліся некалькі судоў па абвінавачаннях у садзейнічанні экстрэмізму. Самы заўважны з іх – суд над Марынай Пруднікавай. 3 тыдні таму ў тык-току яна запісала ролік пра старую аршанскую праблему – малую колькасць інфраструктуры для баўлення вольнага часу. У прыватнасці жанчына адзначала, што ў горадзе няма куды звадзіць дзіця. Відавочна, аршанка хацела прыцягнуць увагу да праблемы, якая ў Воршы актуальная десятигоддзямі. Например, у нас здесь некуда элементарно сходить с ребенком. Может быть, кто-нибудь знает, куда, посоветуйте мне. Все просто закрыли, все развлекательные детские центры. Аднак замест вырашэння пытання на жанчыну нацкавалі сілавікоў. На гэтым тыдні спадарню Марыну судзіла суддзя Інна Кохава па экстрэмісцкім артыкуле. Другая справа тычыцца Юрыя Жука, машыніста лакаматыўнага дэпо. Яго затрымалі яшчэ ў кастрычніку, як аказалася, да гэтыя пары яго судзяць па адміністрацыйных справах. Мужчыну судзілі 18 кастрычніка, 25 кастрычніка прысудзілі 15 сотняў арышту, а 13 лістапада адбыўся яшчэ адзін суд. Раней такога роду арышты практыкаваліся ў 2020 годзе, калі чалавека арыштоўвалі, асуджалі на 15 сотняў, а калі тэрмін іх падыходзіў да сканчэння, дадавалі яшчэ 15 дзён, часта па выдуманых абвінавачаннях. Тады пад такія суды таксама траплялі машыністы ды іншыя супрацоўнікі аршанскага лакаматыўнага дэпо. Але судзяць на Аршаншчыне людзей не толькі за палітыку. Нешараговыя суды на тыдні адбыліся ў суседнім Дубровінскім раёне. Судзілі Леаніда Пляшкова, які працаваў камбайнёрам у арганізацыі «Усход Чэрына». Яго абвінавацілі па артыкуле прысабечвання альбо растрата. Незвычайнасць суду палягае ў тым, што яшчэ нядаўна мясцовыя чыноўнікі і журналісты раёнкі заклікалі ганарыцца такім земляком. Расказвалі пра ягоную гераічную працу ў экіпажы ў стылі Савецкага Саюзу, на ягоным прыкладзе рэкламавалі сельскагаспадарчую працу. І гэта не адзіны выпадак. На гэтым жа тыдні ў тым жа судзе і па тым жа артыкуле судзілі яшчэ аднаго перадавіка – трактарыста гаспадаркі Баброва Агра Александра Сулімова. Ускосна гэтыя суды паказваюць дэградацыю і сельскай гаспадаркі і жыцця ў вёсках. Пацвярджае гэта і выстаўленая на продаж маёмасць, ад якой плануе пазбавіцца выканкам суседняга горадскага раёну. Тут распрадаюць вясковую сацыяльную інфраструктуру. Так у вёсцы Хадароўка прадаюць дабротны двухпавярховы дзіцячы садок. Ён быў пабудаваны ў 1996 годзе, але колькасць дзяцей у вёсцы зменшылася да 2016-га. Усяго праз 20 гадоў працы садок быў зачынены, а цяпер ён выстаўлены на продаж. У вёсцы Сялец прадаецца двухпавярховая вялікая школа, якая была зачыненая таксама ў 2016 годзе. Праблема тая самая. У вёсцы няма вучняў. Акрамя таго, у горадскім раёне прадаюць вясковую бібліятэку ды адміністратыўны будынак. У вёсцы Рудкоўшчына. Кошт кожнага
замежнага злотаў каля 40 рублёў. А ў Оршы на аўкцыён выставілі больш арыгінальны лот. Выканкам вырашыў пазбавіцца парашутнай вышкі каля лядовага палацу. Вышка – гэта трэнажор для тых, хто хоча навучыцца скокаць з парашутам. Стартавая цана вышкі пакуль што складае 2760 рублёў, але ўмова продажу – разабраць вышку за кошт таго, хто яе купіць. У Оршы становіцца ўсё больш халодна, набліжаецца зіма. Адпаведна, адбываюцца змены на дарогах. Цяпер аварыі часцей адбываюцца не з-за чалавечага фактару, а з прычыны слізкай дарогі. 12 лістапада на трасе М8 з дарогі вылецела фура, а на наступны дзень 13 лістапада аварыя адбылася каля помніка комплексу «Кацюша» на вуліцы Магілёўскай. Сутыкнуліся два легкавікі, якія на слізкай дарозе не вытрымалі дыстанцыі. А 14 числа каля паліклінікі імя Сямашкі легкавы аўтамабіль збіў пешахода. На шчасце, у аварыях усе выжылі. Але не ўсім так пашанцавала. Без трагедыі на гэтым тыдні не абышлося. У раёне Лясных на вуліцы Транспартнай згарэў 50-гадовы мужчына. Падобна на тое, што ён заснуў у крэсле з цыгарэтай, і цыгарэта стала прычынай пажару. Труп мужчыны знайшлі ў тым самым крэсле. На гэтым у нас усё. Больш навінаў чытайце на нашым сайце Оршэу і ў нашых сацыяльных сетках. А калі для вас гэта бяспечна, просьба паставіць падабайку пад гэтым відэа, напісаць змястоўны каментар і падзяліцца спасылкай на відэа са сваімі знаёмымі. Жыве беларускі незалежны YouTube. Да новых сустрэч!